Мікрафон уключыў. Павінна ўсё пайсці зараз. Хвілінка на хвілінку, вось-вось. Яно пачнецца. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Трошки даўгавата. Так. Хвілінка на хвілінку, вось-вось. Добра, бачу, што пайшло. Вельмі добра. А гэта што азначае? Гэта азначае, што мы сёння з вами... Прабачце. Зараз мы павыключаем музыку, бо я на выходных займаўся тут непатрэбнасцямі. Так. Музыкі. Выгадаю таксама. О, гэтага хопіць. Ну што, прывітанне зноўку ўсім. Пару хвілін таму мы скончылі з танкамі, перакідваемся адразу ж у Евротрак сімулятар. Як бачыце, у нас уже злева ў версіі знаходзіцца новае дасягненне, якое мы павінны будзем атрымаць у наступных страмах. Можа быць сёння, у чым я вельмі сумняюся. Вось, зараз у мяне ў Steam, калі што, ўжо піша 2 з 5, а не 1 з 5. Але я, шчыра кажучы, я нават не памятаю, што гэта за другое было. Так, ці то гэта было з Эстоніі ў Расію, ці якое іншае. Халера яго ведае. Зусім не памятаю. Памятаю толькі вось Фінляндію і Расію. Усё. Таму, што ў нас будзе адбывацца сёння? Сёння мы паедзем, я, калі што, ужо знаходжуся ў Літве. А таму нам даступна дарога ў Латвію ці ў Расію. Вось бачыце, Літва, Латвія і Літва, Расія. Таму мы адразу ідзем да перавозак і знаходзім, вось мы находзімся ў Вільні, калі што. Так, Вільня. І у нас тут што маецца? Блядь, не тое, не тое. Сюды, назад. Вільня. Так, яшчэ раз. Вільня, гэта Літва, і таму мы можам ехаць у Расію ці Латвію, так? Расія ці Латвія. Тут няма нічога. Расія ці Латвія. Ось ёсць у Петербург. Добра. Яно самае дарагое, таму мы адразу за яго і бяромся. Едь бяспечна. Так, і, карацей кажучы, пакуль мы будзем тут ехаць да гэтай базы, дзе можна адабраць гэты груз, вось, я вам распавяду, што адбывалася ў мяне па-за стрымамі. Па-за стрымамі я, як і абяцаў вам, я патроху, пакрысе пачаў выконваць Pathfinder. Так, і калі памятаеце на стрымы, калі ніхто не ведае, то паслухайце, няхай. Так, сюды. Карацей, што адбылося ў чацвер? У чацвер я адкрыў Люксембург, адкрыў усю мапу, што было мажліва, і уцяміў тое, што для дасягнення гэтага адзнакі Pathfinder трэба адкрываць 100%. Вот каб нічога не было шэрага, ні баз, ні дарогаў, нічога абсалютна. Нічога не заставалася шэрага на мапе, то бок трэба было заязджаць ва ўсе закуточкі, ва ўсе базы, абсалютна паўсюль. Вось нічога не павінна было застацца неаб'езджаным. Да чаго гэта прывяло? Да таго, што ў Люксембурзе, калі што, гэта зусім маленькая мапа, там яна мяне была адкрыта на 97%. Вось, і такім чынам я яе паспрабаваў адкрыць ужо на 100% на стрымы адразу, і не атрымалася, таму што я праехаў усе дарогі, я праехаў усе заправкі, ну, паліўная станцыя маю на ўвазе. Вось, я праехаў абсалютна ўсё, і ў мяне адсотка застапарылася, так, яна замерзла на ўзроўні 99, кроска 95. І я, слухайце, нават не ведаў, што далей рабіць, бо нічога не зразумеў, чаму, бо ўсё было адкрыта. І толькі у суботу, калі я ўжо пераспаў гэта з гэтаю мыслю, так, з гэтаю думкаю,
І раніцай адкрыў зноў жа гульню, каб праверыць усё, ці я прайшоў і не прайшоў. Я сеў за стырно і праехаўшы каля кадравай агенцыі, вось так вось, як зараз, бачыце, мапа наклоненая справа ўнізе, яна наклонена, і яна показала мне куточак у кадравай агенцыі Шэран. То бок, уся іконка, якая мелася, вось як зараз вы бачыце паліўную станцыю, так, заправку, яна перакрывае мапу. Тое самае яна робіць і на агульнай мапе, калі мы вось тут з вами паглядзім. Вось тут мапу адкрываем, вось. І кадравую агенцыю зараз знойдзем. Вось так яно і было. Але у Люксембурзе яна перакрывала цалкам тэрыторыю, на якой знаходзілася, бо тэрыторыя, якая там ужываная была для кадравай агенцыі, яна зусім малая. І гэта прывяло да таго, што я наўпрост прапусціў гэтую кадравую агенцыю, і таму не было 100%. Ну, у гэтакой лічбы, на якая патрабуецца мне, каб атрымаць дасягненне Pathfinder. Шляхашукальнік. Такой сабе пераклад, ведаеце? Літаральны пераклад, гаўно атрымаюся. Ну, карацей. Такім чынам я знайшоў, чым была праблема на Люксембурзе. Вось. І мяне трохі гэта натхніла, і я ўжо паехаў, узяў заказ, не памятаю які, з Люксембурга да Брытаніі. І калі апынуўся ў Брытаніі, вырашыў, што трэба і Брытаніі было заняцца. І вось гэтым я і займаўся. Да чаго гэта прывяло? Тут мне ёсць трошкі гонару. Калі ласачка. Люксембург 100% і Великабрытанія 100%. Я вельмі задаволены сабой, але вельмі незадаволены тым, колькі гэта адняло ў мяне часу. Бо сапраўды гэта дурная справа. Неверагодна, якая дурная справа, калі табе трэба адзначыць усе закуточки, усе кавалачкі дарог. Абсолютно ўсе базы. Гэта, сука, блядства. Па-іншаму не кажу, гэта натуральнае блядства. Таму што гэта вымагае ад цябе не толькі такога, ведаеце, пастаяннага планавання твайго шляху. Вось калі ты едзеш з горада ў горад. Калі што, у Брытаніі я ездзіў ужо без грузу. То бок я ездзіў пусты тупа для таго, каб выканаць гэтае заданне, каб атрымаць гэтае дасягненне. Вось, і я без грузу праехаў усю Брытанію, праехаў усе гарады, праехаў усе дарогі, праехаў усе заправкі. Па некаторых дарогах прыйшлося вяртацца і круціцца, разоў 4. Чаму? Таму што па двух баках гэтай дарогі былі дзве заправкі, але каб на іх заехаць, трэба было пераехаць, калі памятаю, мне даходзіла нават да 400 кіламетраў. Гэта было не тое, каб задавальненне, слухайце, ад гэтага, але такое расчараванне, што уявіце сабе, вось бачыце усю мапу, якая маецца ў гульні. Вось яшчэ з гэтым як-неяк можна сябраваць, і гэта можна перажыць. Так, і вось з гэтым, і тут, і тут, і тут. Але калі ты пабачыш, што дзеецца у Францыі, так, у Швайцарыі, у Германіі, асабліва ў Германіі, тваю маць, тут столькі дарогаў. Паглядзіце, колькі нюансаў, колькі развязак вось такіх дурных. Это будзе халерна цяжка. Я нават сабе вось як гэта бы вам сказаць, вось не тое, каб з чаканнем хацеў выканаць усе гэтыя задачы, але гэта вытрапе мне ўсе нервы. Вось учора я ўжо меў час, там каля гадзіны, я быў тут у Вільні, бо трэба было ўжо выконваць гранд-тур. Я тут адкрываў гэтую мапу. Слухайце, вось што мяне скурвіла. Вось бачыце гэтае кольцо? Вось, калі па ім не праехаць, вось так, па крузе, яно не адкроецца цалкам. Будуць такія маленькія рысачкі. Вось, напрыклад, калі вы будзеце ехаць сюды, і вось, напрыклад, адсюль, вось з гэтай дарогі налева вам трэба. Вось гэты кавалак у вас будзе шэра.
І нават, што дзіўна, што самае дзіўнае, калі вы будзеце проста ехаць на разворот, вось так, па крузе і назад, толькі ў адваротны бок. Вось гэты кавалачак дарогі, вось бачыце, дзе чорная кропачка, так, яна ў вас застанецца шэрай, вось перпендыкулярна ад цэнтру гэтага кола, так, наружу, вось рэсачка застанецца шэрая, і гэта, ну, учора бесіць, курва бесіць, такі падыход гэта бесіць. Уявіце, што будзе дзеяцца, калі я буду адкрываць мапу ў Францыі і ў Германіі. Гэта будзе прындзец. Вот. Вось такія справы, карацей кажучы. Вось такое гаўно. Вось. Але. Калі-небудзь мы гэта і зробім. Вось. Што яшчэ цікава я вам хацеў сказаць. У суботу, калі я палез у гульню, яшчэ да таго, як я яе адкрыў, але адкрылася Steam, адразу мне прыслалі навіну, што гэтыя DLC, дадаткі да гульні, яны выйшлі ў распродаж. Там та Італія, Іберія і гэтак далей. І яно ўсё каштавала там ад 17 до 27 злотых. Усяго. І я ледзь стрымаўся, каб не купіць, бо ну, калі яшчэ будзе гэты распродаж чортавы, халера яго ведае. І таму хацеў купіць, але потым ўсё ж такі перабараў сябе, разабраўся з гэтым Pathfinder'ам і адклаў гэтыя пакупкі трошкі пазней, таму што лешся дадаць астатняе, то хіба што гэта будзе немагчыма атрымаць гэтае дасягненне Pathfinder'a, каб яно з'явілася ў Steam бібліятэцы, але калі што, я спадзяюся, што праз які-небудзь месяц мы ўсё ж такі закрыем гэтую задачу, і там я ўжо змагу купляць дасягненне дадаткі да гульні тыя, якія захачу. Вось, бо калі што, зараз былі грошы і былі зніжкі такія, што можна было купіць больш за палову гульні цалкам за 87 злотых. Так атрымлівалася. Калі што, на нармалёвыя грошы гэта каля $20. Ну, трохі больш. Карацей, ну, бясплатна амаль што аддавалі. Вось. І так. Спадзяюся, вы ўсё зразумелі, так? Усё было зразумела для вас, што адкрылася, што закрылася, што стала больш ясным, а што не. Вось, і таму мы набліжаемся да нашай задачы, каб перавесці груз з Літвы ў Расію, у Санкт-Петербург. Калі не памыляюся, па умовах задачы можна вазіць як у адным напрамку, так і ў адваротным. То бок, напрыклад, з Расіі туды, у Латвію, ці куды там у Эстонію, мажліва, у мяне была задача, якая, зараз пагляджу, Эстонія, так, у Эстонію засталася. Вось. Ну, такім чынам, паколькі здесь шляхі яны такія каротенькія, то я спадзяюся, што за адведзеныя нам амаль што 2 гадзіны, за 1,5 гадзіны мы тут зробім хаця б дзве ходачкі, і 2 нам застануцца на заўтра. System gotowy do pracy. Так, калі вы новы глядач на маём канале, каласачка, аформіце падабайчку, падпісачку, адведайце суполку, навошта вам гэта трэба рабіць, там дазнаецеся дэталі, і рада вас бачыць сярод той суполкі, якая далучылася да майго канала. Skręć w prawo. Так, інтэлект такі сабе. Піша 12 гадзін. Ну, гэта амаль максімальна мажліва. У нас яшчэ наперадзе будзе мяжа, там будзе трохі застранем. Вось, але павінны, слухайце, выканаць. Павінны выканаць і аднім махам, без сну па дарозе. Ну,
хутенька справімся. Я, калі Trzymaj się што, prawej не strony, буду a następnie skręć w prawo. не буду марудзіць, я не буду ехаць па дарогах так, як Skręć w prawo. па лімітах, так як патрабуецца, так? Вось, буду ляцець там, дзе гэта дазволена. Спадзяюся, не пашкодзіць значна груз. Вось. І ўсё атрымаецца зрабіць хутенька, каб мы маглі хутчэй аформіць гэтае дасягненне і внесці яе ў свой залік. А наступнае дасягненне, якое я сабе вызначыў да атрымання, гэта майнер. Майнер гэта не той, хто майніць крыптавалюту на сённяшні дзень, а той, хто капае шахты. Па-ангельску гэта майнер, па-нашаму Jedź шахцёр. prosto. Там трэба будзе ў 7 гарадоў Скандынавіі адвесці груз на спецыфічныя лакацыі, ну, на шахты. На шахты мы яшчэ і адведаем, таму што яны невядомыя ў асноўнай сваёй масе. Для мяне так, калі не памыляюся, там таксама толькі адно выкананае, у адным напрамку выканана задача гэтая. А 6 астатніх яшчэ наперадзе. Вось, таму майнер, затым у нас яшчэ будзе дзве мажлівасці, гэта фермер. Па фермах там іх каля 27-26, калі не памыляюся. І industrial lava, что-то такое, там не памятаю ўжо. Гэта застанецца на апошняе, там менш за 20 кропак цікавостак, так, кропак цікавасці, куды нам патрэбна будзе адвесці грузы. Вось, але мы іх таксама выканаем. Ну і пакуль мы будзем выконваць гэтага Jedź фермера, prosto. гэтага industrial лавера, мы патроху, вось па-за стрымамі будзем адкрываць мапы. Вось, таму я, калі быў у Чэхіі зараз, то лічу, што мажліва і Чэхію адкрыць, бо яна была на сённяшні час, яна адкрытая вельмі много, там каля 80%. Вось, і ўсяго у Чэхіі там, калі не памыляюся, 3 гарады толькі, ці 4, ну то бок гэта будзе хутенька і так далей. Але я падумаў пра тое, што навошта гэта рабіць з Чэхіі, калі у нас зараз задачы фактычна Trzymaj się prawej пры Балтыцы. Вось пра Балтыку, з Прыбалтыцы мы і пачнем. Zjedź Имею в z виду ronda. атрымліваць 100% адкрыццё мапаў, тую ж самую Расею закрыць як мага хутчэй, потым Эстонія, Фінляндыя і Латвія з Літвой, і такім чынам мы пааткрываем все, пазакрываем все нашы гэтыя кропкі, мэты і гэтак далей. Ну, Trzymaj się prawej strony, zobaczmy. a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. піша нам, што мы прыедзем ноччу, але я спадзяюся, што дзякуючы сваёй хуткасці я даеду яшчэ ўвечара. Затым мы пераначуем і возьмем нейкі заказ з Расеі у тую ж Эстонію ці ў Латвію, калі не зараз Літва, так, Латвію, у Эстонію нам патрэбна. Чакай, там нам налево. Так, на скрыжаванне налево. Вось, для асоба пільных асобаў, якія заўважылі, што ў мяне 1,8 мільёнаў зараз на аккаунце, чаму я не купляю гаражы на ўсе свае грошы, таму што, мажліва, спатрэбіцца яны мне, Skręć w lewo. калі мы будзем выконваць гэтага майнера, так, купляць там гараж, тэлепартавацца, каб узяць гэтую задачу, а таксама потым будзе тое самае з фармерам, з industrial лаверам і гэтак далей, таму няма такой патрэбы, каб траціць грошы зараз, бо ўсё роўна там да гэтага swimming in success, вось так называецца дасягненне, якое мы атрымаем пасля дасягнення прыбытку ў 450 000 еўра, штодзеннага прыбытку.
таким чином. Я цярплю, бо будзе куды іх траціць. І пакуль мы будзем выконваць таго ж самага фермера, мы гэтыя 450 000 дакладна атрымаем. І дасягненне ў нас упадзе, то бок будзе ўжо 28 у нас з 87. Так, дорога широкая, добра, можна ляцець все 120. Менты недзе там сунуцца сзади, сзаду хіба что так. Давай уже, ну. Слухайте, эта паскуда аккурат сзаду и едзе, ось яна белая там. За одну машину от нас. Ніякага життя з імі. Trzymaj się lewej strony. Что, отстал ён ці не? Можна ехаць нармалёва. Трэба баяцца. Так, зараз будзе звужэнне дарогі, так? Угу. Не, трэба прапусціць гэтага сіняга. Бо ён мне ў борт заедзе, калі я яго не буду пропускаць. А такое адчуванне, нібыта я ўжо ехаў у Расію, Літва-Расія. Менавіта гэта і ёсць. Гэта другі этап. Ну, зараз даведаемся, калі даедзем. Калі не з'явіцца гэтая плашка, калі не памыляюся справа ад Steam, то значыцца, акурат мы гэты маршрут уже рабілі. Jedź prosto. Не, сядзяць. Бачыш ты? Хітрасрацы, хітрожопыя. Пальцем робленыя. За хмызамі сядзяць такія. Гуляюць у ніндзя. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Ці можна цябе абагнаць? Там есть нехта наперадзе ці не? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А, добра, ён зварочвае. Гэта было менты. Добра, што не аштрафавалі. Jedź prosto. Czyn.
Так, слухайте, гэты шлях ён ужо жоўты. Быццам бы я па ім ехаў. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Stój. Zjedź z ronda. Где там, что там уже? Це ябуть яны. Сунецца... А, гэта той з кольца, які за мной сунецца. Он павернуў направо. Засранец такі. Jedź prosto. Ось так і сунецца паскуда гэтая за мною. Ты там не хочаш нідзе павярнуць? Jedź prosto. Трошки ад яго адрываюся, паглядзіце. Ну так, па люстрах, калі пабачыць, то паглядзець. То ён трошки ўжо далёка ад мяне. Ну-ка, спрабуем. Як гучна. Ну так мы хутчэй даедем. Не ж будем з ім тут ехаць на сваім карпу. Весці яго ажно да мяжы. Jedź prosto. А ну нах. Яшчэ і камеру павесілі, паскуды. Ферма жывёлагадоўчая? Ну, падобна на тое. О, шалёны, бляха, па сельскіх дарогах 115 ляцець. Але пагадзіцеся, так жа ж лепей. Прыемней назіраць за гэтым. Ну так жа ж. Так, наближаемся до кольца. Адсюль направо. Na A u nas rondzie уже zjedź stąpленность. pierwszym zjazdem. Стомленасці у нас уже на траціну. Zjedź z ronda. О, бачу, там відэакропка, а гэта азначае, што мы набліжаемся да мяжы. Калі не памыляюся. 520 кіламетраў, ну павінны паспець тут, калі не будуць перашкаджаць нам гэтыя менты з паліцыі, ці як іх яшчэ называць, не ведаю. А, не, гэта літоўская гідраэлектрастанцыя, ну. Яна тут 50 ці сколькі, ну, абмежаванне. Там вода, там уніз яна падае. Генеруе электрычнасць. Ну, едзем, тут трэба ціху ехаць, таму што, калі не памыляюсь, тут таксама камера вісіць. Хуткасная. Толькі не памятаю, дзе, ці ў пачатку, ці ў канцы. А што ў пачатку яна вісела. Добра. І зноў кольцо. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony. Уклиниваемся. И Хотенька, давай, разгоняемся знову до 120. Давай. Сколько нам тут еще по этих дорогах шостать? Сюди. Ой, до межи еще холера довго. Там еще по російській території довго. Треба спішатися. Так, снова сливается дорога, две полоски в одну. Ну, треба аккуратней. Так. Колейка якая, поглядите. Аж ну 4 тягачи едет, так? 1, 2, 3, 4, 5 тягачей. Не лічиш мені. Так. Добре, що зустрічного потоку нема. Так. Это куда мы подъехали? А, до Челунки. Угу. Сюда. Ну, Хотенька, давай. Не морудь. Добре. Нарешті ми з'їхали з цього зустрічного потоку. Можна не хвилюватися і знову педалю подлогу утискать и ехать, насолодживаться хуткостью и краевидами. Так, полова стомлености уже есть, то бок, только полова стаміни засталося. Еще напереди межа. И 360 километров дороги.
prosto. Виреши, что такое виреши? Проезжаем, пролетаем, я бы так мовил. Такой чван не буду межы наближаемся. Ці гэта просто зона адпачынку нейкая. Это ваги. Чека. Машины поехали чомусь. То не было нікого, то вже поехали. Не бачу нічого, треба виїжджати. Аллера. Так, наперадзе скрыжаванне, і калі хто вырашыць павярнуць, то ён мяне нават не заўважыць. Напрост будзе паварушваць акурат у мяне. А таму спяшаемся. Jedź prosto. Ну, проехали, добре. Нейкая зона адпачынку зноў. Калі не памыляюся, тут ужо пару хвілінак і мяжа все ж таки. Jedź prosto. Так, ось яна. Ну, трошки згубім часу. Тут нічого вже не зробиш. Так, триколор попереди, а его гэты колер кра-чырвоны Przygotuj się do выгасіць skrętu w цалкам. lewo. Бо ўжо брыдка на яго глядзець за Skręć w такі lewo. час. Ці ў сраку адкрывай. І курыца гэтая залатая двугаловая. Так, куды нам? Нам сюды, калі не памыляюся. Давай уже отпускай, бо стаміны нема зусім, трэба ляцець. Яшчэ ў Піцер ляцець тут. Слухайте, я памятаю, што калісьці нейкае нават дапаўненне было расійскае, па Расіі ездзіць. І штосьці я яго зараз не бачу у сторы. Ба што яго выдалілі. Przygotuj To, się do bleć. skrętu w lewo. Дзе, курва? Куды праехаць? Які рентген? Ось сюди. А, ну так. А навошта? Obliczanie nowej trasy. Зупиніться на позначці.
Хай худший вже. Ще рентген. Це нахуй. Przeliczam trasę. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Skręć w lewo. Dobra, nareszcie wyjechali. Так, что у нас? У нас 20:51, уже вечер, а нам еще ехать 4 годины. Не так уже и много мы сэкономили, когда летели по этих дорогах по 20. Бок мы у 12 приедем, а не у 2 годины ночи. Так, блядь, там еде нехто. Не, нема нікого. Показалося. Подалося. Что ты тормозишь? Едь себе спокойно. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w Сюди prawo. направо нам. Гэта пераключэнне, слухайце, аўтаматычнай коробкі просто бяда нейкая. Jedź prosto. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Халерная колькасць скрыжаванняў, пакуль ты выйдзеш на гэтую дарогу, пакуль выйдзеш з гэтага гораду. О, цяжка. Я ўжо стаміўся.
się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Skręć w lewo. Jedź prosto. Jedź prosto. Давай. Боже, як тяжко по этой России ездить. И столько часу уже вышло, блядь, проехали километров 60, не более. То, что пролетаешь, навод не зауважаешь за 3 хвилин, и оно тут, блядь, тягнется. Скрижование, светлофоры, блядь, дебилы на дороге. Идешь без их. Сподіваюся, там нікого нема. Добре. Ляти, мой корабель. Худшей давай. 200 километров заставался. Trzymaj się prawej strony. О, я уже кому-то спожався, что я налево буду поворачивать. Дякую Богу, что он прямо Jedź поехал. prosto. Бо зараз був би тут кипіш. Полетали б трошки. Проезжай, Ой, этого сейчас опередим, зараз опередим. О, так, добре. Єсть. Черговий тягаш об'їжджений. На застосі 140 км. Ми вже, я коли не помиляюся, в пригороді.
Петербурга. Так, ось там злева уже з'явилися гаражи, майстерні. Зараз уже пойдуть гэтыя блокпосты, платныя дорогі. А не, гэта некі іншы горад. Сосновоборцы, што гэта? Добре, што сустрэчкі ніякай не было. Jedź prosto. Так, 100 километров, засталося 108, калі бы дакладней. Так, а што па гадзінніку гульнявым? 22:54. Ну, все равно мы неяк так близко до 12 гадзін ночи будем толькі на месте. То бок уже стемнее. Яно уже павінна цямнець. Так, 23 гадзіны, сонца уже нема. Trzymaj się prawej strony. Тому наўпрост будзе цямнець, і зараз будзе уже ноч. Добре. Нечага тут перажываць. Галоўнае, што стаміны хапае яшчэ па маіх падліках такіх кавалкаў шэраг, як засталіся зараз. Іх хапае на кіламетраў 100. Дарогі, можліва, 150. Чакай. Не туды глядзеў. Якія хамульцы добрыя. Адразу ж спынілі без заносаў, без нічога. Ці то я прызвычаўся хамаваць тут, ці то хамаванне папросту лепшае стало ў гульне, а пасля апдэйту 1.50, ці што? Дождж? Ой, ну навошта гэты дождж? Так цябе чэрці дралі. Да иди нахуй, блин. Яшчэ і ты там нешта пілімкаеш мне ўзад. Паскуда. Куль ён взяўся там? Як заўсёды, бляха, як чорт з нікаго пудэлка. Так, слухайце, становіцца небяспечна. Калі разганяцца ўжо на 120 па гэтай шашы, то можна і аказацца на баку такім чынам. Ну, уже позяхае чалавек. Няблага было б, дарэчы, і на паліўнай станцыі паспаць. Ой, заправіцца можна ў нас акурат зараз. Менш ужо за паўбака. Нам сюды, добра. Мы выязджаем на платны кавалак дарогі, калі не памыляюсь. На масты гэтыя. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Так, хто там злева? Нікога. Паляцелі такім чынам. Ага, вунь наша кропка мэты. Мэтавая кропка, лепей так казаць. Все ж таки правильнее, мэтавая кропка. То бок яна зараз тут зусім блізка. 17 кілометраў, я ўжо на лічыльнік не гляжу. Мы тут зусім поруч з ёю. Так. Zjedź w prawo. Акуратна, акуратна, бо дождж гэта вам не сонейка. Ну, акурат там ужо і паліўная станцыя, бачу, ёсць пад бокам. І нават гатэль нейкі. По боку все складаецца найлепшым чынам. А, дарэчы, мы ж вязем груз у... Ай-яй-яй, блядь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Мы ж з вами везем груз з Літвы ў Расію, і ў нас не было ніякага паведамлення ад Steam, што яшчэ адзін этап быў выкананы Przygotuj się do за skrętu w атрыманне prawo. грантуру. А гэта азначае, мажліва, яшчэ тут надо. Трэба нешта будзе зрабіць, аддаць груз, і толькі ў такім выпадку Jesteśmy na miejscu cali i ён zdrowi. адзначыць, што заданне выканана. Ну, аль не трэба мне нічога. Вынік прадаўжыць. Ну так. Так я і думаў, што і лічыў, што калі мы едзем з Літвы ў Расію, Літва, Расія, то мы ўжо гэта рабілі раней. Так, выбираем колер, адмечаем яго зялёненькім, гатовае. Так, так. Вяртаемся ў гульню. Вяртаемся ў гульню і едзем адпачываць на заправку. Круці, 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 круці. Не маруць, круці. О, вось такая справа мяне задавальняе. Зараз тут налево, направо. І наляцяць усе. Якое небо прыгожае. Люблю вельмі вячэрнае неба, калі оно зацягнута аблакамі ці нават хмарамі. Прыгожа, вось як зараз там над гарызонтам. Вельмі падабаецца такі рэч. У мяне телефон уже забіты такімі фотаграфіямі, фотаздымкамі. Так, везде тут будзе разварот. Ось тут он ёсць. Улево, улево, улево. Так, так, так. Сюда, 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 сюда. Ну, круці ж ты, круці. Як цяжко табе. Хіба ты п'яны, што ты так крутиш медленно? Ты не просто стомлены. Ты яшчэ і п'яны, стопудово. Я нешта забыўся, я вось адзначыў, што мы выканалі адзін са шляхоў. Так, а вось назад не вернуў, каб пазіраць за чацікам. Так, зараз мы даедзем да... Ага, вось да гэтай кароткай зоны адпачынку. Не-не-не-не, не падпірай. О, гэта іншая справа. І ўсё. Эй. Вось іншая рэч. Так, зараз паузу. І яшчэ тут трэба вось так зрабіць. І вось так зрабіць, добра. Так, не губляем часу, адразу хапаем іншую задачу. Іншую задачу з Петербурга. Так, вось он, Петербург. Удзіжон не, Цюріх не, Франкфурт не. Сюды, што тут у нас? Польшча, Нідерланды. Лахтіторку. Апсала. Темпер, Еребру, Лінчепінг, Тарту. А нам акурат і патрэбна, так? Эстонія. Ну, слухайце, падскаваўча. Эстонія, Раша. Так, Эстонія. Таму едзем у Тарту. Едем у Тарту. Так. Do dzieła. Колькі нам тут до гэтай зоны, дзе адабраць груз трэба? Чакай, гэта нам просто трэба назад?
Не, мне так не подобається 127 кілометрів робити хук. А ну-ка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Повинно ж тут бути недзе поблизу. Переезд хоць-нейкі. Слухайте, а тут паўсюль гэта агароджа. Так, і ніякага разрыву нема. Ну, як гэта бесіць, слухайце. 127 Trzymaj się кілометрів. prawej strony. Лепей было па сустрэчнаму паехаць сюды напрамку. Ось сюди, так. W porządku. Znajdziemy inną trasę. О, 104, так же лепей. Чому я 127 не показував? Так, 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 так. Это довгі розв'язки, Trzymaj się як lewej яны strony. бесять. Сюди нельзя, сюди. Ага, тут нема розриву. Я вже ніде нема. Я так гуляю, ну навошта? Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Ой, холера, толькі паглядзіце, што гэта тут. Zjedź w prawo. Ну, куди ти, ёб твою мать? Нішто сабе яго покрутило як. Так. Развязки. Каб вам пусто было з гэтымі развязкамі. Давай хутчэй ужо. Едзеш як на заўтра. Ну што вы сталі, боже, ну. Блядь, да нідзе разрыву няма. Ну што гэта, хто так карту будуе? Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Курва мать, блядь, как у тебя дети ўсё жыццё так гуляли, паскуда ты ебаная. Что ты такие мапы лепишь? Вось и всё. Иди в сраку, крути баранку, блядь, стал ты посеред дороги. Як же ён марудзіць. І ледзь круціць гэтую стырно. Да выключи ты яшчэ. Ідзі ў сраку. Гаўняк, учапіўся за мне. Блядь, паскуда. Trzymaj się prawej strony, a następnie trzymaj się prawej strony. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Блядь, едешь же за мной. Сука. Ёбань ментовская. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Левел дизайнер просто долбойоб. Які робить такі розв'язки, що треба, блять, у межах одного кавалка городу робити круг на 120 кілометрів. Це пиздец якийсь. Що в голові у гэтага чоловіка? Ось хто мені откаже.
Ён сам гуляў з тое, што стварыў. Алень, бля. Przygotuj się do skrętu w prawo. Я ўжо згубіў стаміны, бля, на 5%. А быў цераз дарогу, калі што, адсюль. Якое тлумачэнне аголу можа быць у такога, я не ведаю. Хутчэй давай. 10. Таллін, Тарту. А Талліндзе. Чакай, а Талліндзе. А Таллін. Што за гаўно, я не зразумеў. Wybrano cel podróży. Ды ён мяне там скінуў, што такое. Так. Круці хутчэй, ну... Заснуць можна, пакуль ён выкруціць. Do roboty. Skręć w lewo. Добра, 347 кіламетраў, мяжа. І калі, слухайце, калі не памыляюся, гэта будзе астатняя задача, якую нам трэба будзе выканаць у межах гэтага дасягнення, звязаная з Расіяй. Це вельмі добра. Спадзяюся, я больш тут не з'яўлюся, бо я бесіць. Слухайце, на падкорковым узроўні ажно бесіць. Нейкія негатыўнасць станаўлюся, калі аказваюся тут. Skręć w lewo. Яшчэ, але ж я буду ляцець. Калі б яшчэ было лепей тут выконваць гэтую задачу Pathfinder, каб разведаць усе 100% мапы, але тут я буду без груза, без якіх тут. Трэба будзе толькі прагледзець, як тут адкрываць гэтыя шэрыя мясціны. Вось. Там будзе трохі іншыя мовы. І упэўнены, што я не буду палаць так, як зараз. Бо тут зараз іншая мета, і трэба было яшчэ адабраць груса, але гульня не дае, таму што, сука, ёбаны гейм-дизайнер не можа зрабіць тут разрывы. Бо ён, паскуда, не гуляе сам у сваю гульню. Упэўнены на 100%. Гэта як варгеймінг, які да вайны яшчэ таксама рабіў всякую гаўну, блядь. Дзякуй Богу, што яны разышліся з этим мірам слестай, з мірам танкам, то гаўна гэтага зрабілася адразу менш. Ну, маю на ўвазе з тым, што яны там акцыі розныя ладзяць. Ці вось гэтая баявая перапістка ўжо адкатаная мільён разоў. Там я яшчэ пакуль стрым не пачаўся, то бачу, што яны збіраюцца знова гэтага сталёвага паляўнічага ўводзіць. Не ведаю чаму. Як чаму? Ну, статыстыка, відаць, паказвае ім, што людзі гуляюць сталёвага паляўніча, але мне гэты рэжым не заходзіць. Сапраўды, я калі пагуляў, то толькі каб атрымаць узнагароды і не гэтаму ўсё, бо ну такое. Я яшчэ раз скажу, што у World of Tanks найлепшы рэжым, які я гуляў прям з вялікім захапленнем, гэта быў танкавы футбол. Вось там было весела, там было сапраўды асобны такі рэжым, які захопліваў цалкам. А гэты сталёвы паляўнічы, ну гэта як гэтая лінія фарма, так, лінія фронту, ці як яна там называлася. Вось тое самае, ні аб чым. Нешта там лётаеш, нешта там робіш, спрабуеш, каб перамагчы ўсіх, але трэба неяк азіраць на ўсіх, каб не апынуцца ў перахросным гэтым
стралянине, каб тебе ни справа, ни слева не турбовали, то бок выходзіць толькі адзін на адзін і фармаваць абставіны такім чынам, каб ты быў яшчэ здольны перамагчы таго, з кім ваюеш, бо на розных этапах там розныя ўмовы, і калі памятаю, там немцы Zjedź w на prawo. пачатку яны вельмі падобныя на імбішчу. Так, мы едем з России у Эстонию, у Тарту. Угу. Добре, 266 км. Слухайте, Санкт-Петербургу до Тарту так недалеко. Боже, ну. Это мы вось калі што яшчэ ў Петербурзе сядзім. Зараз мы паўз яго прыедзем, і тут застанецца 200 километров. Гэта мне з горадні было да Менску далей, чым ён ім. Ой, не разумею я, як такія такіх варунках расіяне зрабіліся такімі дурнымі. Калі ім так блізка было да нармальных думак, да нармальнай краіны, як Эстонія. Jedź prosto. Так, а потым з Эстоніі можна ехаць куды? У Латвію можна ехаць. Ага, у Латвію нам трэба будзе. У Латвіі, потым з Латвіі у Літву. І такім чынам мы выканаем усё заданне. Усё дасягненне, прабачце. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jedź prosto. Ну вось, мы толькі зараз выехалі з горада 235 да Тарту, а да Эстоніі, можліва, за менш за 200 кілометраў. Зусім блізка. Амаль тут, вось поруч. Дзіўна. Паляцелі, няма чаго губляць час. Jedź prosto. Менты приехали. Ничего не сказали. Jedź No i dobra. prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. А мы просто поедем. А, бачили. Skręć w prawo. Nic. Трошки назад. О, так лепше. Добре, добре, добре. І... О, борщавик. Ось яно. Цуд советской экологичной реформы. Вырощивать борщавик. Сука, дебилы. Jedź prosto.
Так. Ну, катись. Ось. О. Ні. Ось тут зараз. Добре. Ой. Обожнюю такі малі переправи. Але ось тобі так заїхав, виїхав і до побачення. Выезжаем. Так. Амаль что у Эстонии. Еще трошечки. Все, выехали. Мы уже на нейтральной полосе. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Калі што, то калі я купіў вось гэты DLC, гэта першае, што я адведаў вось гэтую мяжу чамусьці. Я не памятаю ўжо чамусьці, я вёз... Не, нічога не вёз, я проста выконваў якусь тут змову, заказ, так, і... Але я быў з боку Эстоніі, калі што. І мне трэба было гэтую прайсці відеоспот. Вось. Ну давай уже, выпускай. З мяжы гэтай. Добра, мы ўжо ў Эстоніі. Зараз туды-сюды ў Тарту. Skręć w lewo. Тут 178 кілометрів засталося, зусім нічого. Ой, як марудна. Сука. Стопудово паднасраць захацеў мне і гэта і зрабіў. Эстиба Бардик. Republic of Estonia. А цікава, як эстонцы сябе клічуць? Бо, калі не памыляюся, вось побач з імі знаходзяцца ж фіны, і ў іх вельмі падобныя мовы, так? Фінская, эстонская, яны вельмі падобныя. Ды памятаю яшчэ, калі спрабаваў зайсці з продажамі ў Эстонію, так, і размаўляў з імі. Канешне ж, яны па-расейску дрэнна размаўляюць, амаль ніяк. Мы з імі на ангельскай. Дык вось яны размаўлялі па-эстонску, калі-нікалі. І я амаль не бачыў вялікай такой розніцы паміж фінскай і эстонскай мовамі. Карацей кажучы, калі фіны Suomi, то эстонцы хто? А? Хто ведае? Хто можа адказаць на такое цяжкае пытанне? Калі ведаеце, то ў каментарах абавязкова абазначце. О, возера, прыемна. Блакітнае возера, гэта добра. Адразу Беларусь успамінаецца. З блакітнымі вачыма азёр. Trzymaj się prawej strony. Так кажуць сучасныя паэты. Так, 139 кілометраў, чаму 2 гадзіны? Гэта значна менш. Зараз прыедзем, тут 3 хвіліны мы на месцы. Слухайце, калі я выканаю гэту задачу ў бліжэйшыя 10 хвілін, то мы адразу зробім трэцяе і, мажліва, і чацвёртае. Я ўжо так і быць, затрымаюся на стрымы, каб зрабіць дасягненне гэтае і ўжо вечары падрыхтавацца да наступнага. Бо яно будзе патрабаваць вельмі многа
Вельмі много працы з АБС-кай. Значна больш, чым вось зараз з грантурам. Так, погнали. Ай-яй-яй, не погнали, чекай. Я гэта поблыкал. Я так не хотел. Тут такой сустрачны поток, нібы я ў горадзе нейкім. Вы так ведаеце. Трошки жудасна абганяць у такіх паваротах. Зараз пачнеш манёвр. А адтуль такое хоба. Цягач нейкі. Ці аўто. Нейкае хай. Але ўсё роўна непрыемна, як учэпіцца ў сустрэнецца за мною нос да носу. То будзе шчасце на 78% рамонту. Вось, трэба будзе шукаць майстэрню, каб адрамантавацца. А тым часам у нас на аккаунце ўжо 2 мільёны 300 тысяч. Ха-ха. Мільянер, ёпта. Trzymaj się prawej strony. 67 засталось. Так, трошки збавить. Ага. Что это такое сунется со знаком неким? Там нехта подшиваете, что это? На узбочине. Ага. ДТП некое. Ничто себе, хлопцы. А где пожарная? Jedź prosto. Да еду я, еду. Я что, ничто ускладняю? Просто еду. Что ты, баба, там кажешь про меня? Trzymaj się prawej strony. А вось тут з'явіліся яшчэ цягачнікі. Так, абганяем, паспеем, паспеем. Чаму не? Хто сказаў, што не? Канешне, паспеем. Вось, добра. Колькі у нас тут засталося? Przygotuj się do skrętu w lewo. Незразумела, чаму там у тарту фотоспот не адзначаны. Ці я забыўся, ці што? Skręć w lewo. Сюди, сюди. Хлопці, чекай. Так, а що у тарту тут? Ну, подобно на наш червоний костюм у Менску. Skręć w lewo. Коли не помиляюсь, я його фотку. Чекай. Фоторежим. Ну, я же його фоткав уже. Где тут найти? О. Так не пойдет. Вздымаемся вверх. О, іншая справа. Ось так. О. Ось, фотоспот зроблений. А нам налево треба, я тут без поворотника стою. Поехали, хлопцы, что стоять? Ну. Червоно уже загорався. Так, добре, едем, добре. А Тарту это что, вёска нейка? Такие двухповерховые дома и все. Але прикольные, слухайте. Памуюць яны так, што ж задак падымаецца.
Як так? Треба зайти морозиво купити. Жарко. Na Вон, rondzie поглядите, якое zjedź сонце. pierwszym zjazdem. Слухайте, а колькі мені Z ronda. вже кілометрів на гэтым Мерседесе вже наїжджаю? Я на ім нават больш, чым на Вольво перше своє їздив. Може неяк подумать, якую-нибудь Сканию купить и Дафа. Сканию не хочется Сканию. Даф. Я б поездил на Дафі. Сканія мне не подобалась, як я пам'ятаю, як я на неї їздив, коли починав гульню. І так. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Добре, добре. Zjedź z ronda. Дякую, тетка. Вже їду. Ой, там гараж навіть є. Бачите? Ось там кольцо. Idź prosto. Коля гаражу. Кропочка наша метовая. Так, это что? А, это Ракан Арба, так? Ну, тут не позначено, але я Trzymaj się сподіваюся, prawej що я правий. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Так, хтось меті не забрав. Кому руки одорвати? Skręć w lewo. Слухайте, ніби я у Тарту не був. Ось питальник відкритий, там була фотозона. Я пам'ятаю, що я той червоний костюм я фоткав. Przygotuj się do skrętu Я w робив lewo. фотоздимок, а тут уже ви поглядите. Skręć w lewo. І питальник ніки-ніки. Як это? Kolejna trasa za nami. Это після обнови Oby така więcej говно takich. здарилося? Добре. Давай, гроші сюди. Так, где мы опынулись? Ну. Так. Ой. Что я забывся уперед поглядеть. Перед тим, як ехать уперед. Чекай, крути сторону, что ты марудишь так. Куда ты едешь? Так. Щось я не зрозумів. Тут був питальник. Так, так. Усі бачили, і я бачив. Куди він подівся? Говно, бля. Ай, гульня глючная. Ай-яй-яй-яй. Розпрацовщики, калі ласочка, зверніть увагу. Бачили, тут був питальник. Зараз його немає. Всю увагу тільки відтягує. Ось зараз тут ми справдимо свій автомобіль. Тягач. На кшталт того, ці ось там пошкоджені ніякі. А потім заснем, поспім трошки. Ну так, штось ёсць. Штось ёсць. 10%, слухайте, колькі я на ім наездзіў? 42 тысячи? Так мало? Калі што, я 70 тысяч накатаў на Volvo. Бо, ну, амаль усё пачатковае, усё абсолютно. Пачатковае, што тычылася. Я рабіў на Volvo. Усе задачы і так далей там. Ну, разумееце, я спадзяюся. Там прокачка, не прокачка. Ой, ноч. Так, з Эстоніі. Ой, божах, не я забыўся, трэба ж адзначыць. Россия, Эстонія. Ці Эстонія, Россия, ага. Трэба ж не забывацца на тое, каб адзначаць задачы. Добра, добра. Так, мы справіліся акурат за 9 хвілін. Гэта вельмі добра. Эй, і тое. Ось так. Добре, што ў нас засталося? У нас засталося Эстонія, Латвія, Літва. Ось так. Ось. А таму мы
пачынаем. І мы пачынаем з чаго? Мы пачынаем з таго, што шукаем заказ. Так, сюды давай. Карту. Нюрнберг. Так, Літва. А нам нужна Латвія. Так, нам патрэбна Латвія. Эстонія, Латвія. Тому не. Латвія, ЛТ. Утена. Подожди, ЛВ, Латвія. ЛВ, Латвія. Утена, гэта ж не тое. Так, гэта не тое. Бля. Крыворукі. Прабачце. Туди давай. Ось так. Роттердам, Вільнюс, Літва не тое. Літва не тое. Фінляндія, Естонія, Естонія. Ти паскуда. Так, ось пробачте, у карту нема. Естонія, Фінляндія, ще раз переключуся. Фінляндія, Швеція, Литва, Дойчланд, Німеччина, Данія, Ольберг, Нюрнберг і Роттердам. Добре. Тут у нас нічого нема, тому що ми робимо? Конечно, ми робимо Кундані, Таллін, так. Глядим у Талліні, що у нас є. Може навіть не у Талліні, давайте ось тут, у Перну. У Перну. Так, Перну, шукаємо Латвія. ЛВ. Рига. Пробачте, Рига. Ну, все, мы летим у Перну. А што для гэтага патрэбна? Зразумела, што мы купляем там гараж. Так, калі не памыляюся, у Перну у нас няма гаражу. Познань, Менск, Ольштайн, Лоцтав, Люблін, Упсала, Гетеборг, Рига, так. Ось і все. Таму берем, купляем гараж. Сюди давай. Купярну. Так. Покупаем. Ось так, інша справа. Так. Гаражі. Шукаем Перну. Повинно бути опошнє, так? Ага, опошнє, так і есть. І ми туди відправляємося, добре. Ну, так, ми ще поспіємо взяти тут. По-перше, треба... Ага. Так, ми ж взяли. Запрограмувати. Добре. Зараз, почекайте, нам треба ще кадрову агенцію, наняти сюди людей. Добре, Бартош. Сюди ходи, у Джона так само сюди. Так, Хамфри. Що ти за чорт такий? Так, потім автосалони. Сканія, нехай буде. Не помиляюся, і не танне, але хочу. Ось сюди. Так. Ну, куди ти? Сюди. Так. І ось сюди. Нові тягачі, так. І так само причепи, як завсюди крити. Купляємо. Ать. Так, один есть. Другий. І третій. Окей, усё. Ну і зараз що ми робимо? Конечно, ми їдемо за грузом. Okej, ruszajmy. Давай. Сюди, ось так. Наоборот, вода сюль. Так, 42 километра, это Skręć w добре. lewo. Это недалеко. Szukanie nowej trasy. Ну так. Skręć w prawo. Ну добре, проїдемося трошки тут. Skręć w prawo. Skręć w prawo, a następnie jedź dalej prosto.
Добре, так. Jedź prosto. 13-17. Это ж, коли что, Скрэнь это вправо. у меня столько часу, и я... Ну, сподеюсь, что у нас все приймається, так? Так, сюди, давай. Ты, блядь, сука. Подбила нехта. А, я не глядел, кто. Тьфу на тебе, паскуда. Так, забираем. Ну давай, куда ты едешь? Прямо едешь, ну едь. Я так само прямо поеду. Так, Skręć w lewo. зараз налево. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, ще 31 кілометр. Далеко та база знаходиться, слухайте, не крутись, вертись туди-сюди. Нечакано так. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przeliczam trasę. Не зрозумів, господи. Skręć w prawo. Який поворот. Я навіть не зауважив з-за гэтага люстра, со стойки. Пролетел. Przygotuj się do skrętu w prawo. Что тут знов таки маленечкий поворот будет, ці ні? Skręć w prawo. Ага. Вона електалу. І з причепом я буду по гэтых дорогах. Батюшки мои. Дру. Что это такое? Это нечто будовничее, эти фермы. Давай, аккуратненько, давай. Раз jeszcze z причепом будем где-то ехать. To Холера. była miła przejażdżka. Только поглядите на это. А, тут асфальтовано уже все. Так, ну давай уже, сколько можно Do roboty. подтверждать одно и то же. Не где там. Сюда. Что тут это? Давай, едь назад. Wybrano cel podróży. Добро, поехали. Так, 200 километров дороги.
Нейкая свиноферма, ці што гэта было. Ой, холера, блядь, дорога. Просто трэш. Не, я з прышэфам не ўпісваюся, заўсёды чапляю там. Ззаду бачылі, калі назіралі за гэтым. Яно чапляецца по-любому. Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дыр. Зараз геймпад выпрыгне з рук. Przygotuj się do skrętu w lewo. Зараз. Skręć w lewo. Тут треба акуратно. Ну давай, божик, ну что ты там думаешь? Так, 23 хвіліны. Канешне ж, по-добраму, гэта будзе зрабіць... Не, ўсё ж таки гэта апошняе заданне. Дакладна. Гэта апошняе заданне, застанецца одно толькі за Латвію ў Літву. Do skrętu w prawo. Вось. Я яшчэ пракантралюю зараз, калі мы скончым. У Стиме лепей, ці ў нас Skręć w акурат prawo. усе тое ж этапы, якія мы зараз адзначылі зялёнымі, ці яны, так бы мовіць, сцвярджаюцца гульнёю, і нам не трэба нічога пацвярджаць далей і выконваць у тым парадку, якім яны абазначаны зараз тут. Таму і заўтра продолжим і пачнем адразу рабіць майнера. Вось. По 80 километров, 4 гадзіны раніцы будем на месцы. Піша нам наш навігатор. Przygotuj się do skrętu w lewo. Бляха, цемрава якая не бачна. Зато ліхтары бачу, што його працуюць. Гэта азначае, што ось так, акуратненько. О, атрымалася, слухайце, я професіонал. Добра. Працей, зараз давозім, адзначаемся, захоўваемся, спраўджваем, што там у Стиме, ці абазначаюцца ў нас гэтыя вось шляхі, якія мы ўжо прайшлі. То бок зараз 3 будзе, 4 застанецца толькі 5. Чакай. Вось, і такім чынам заўтра мы гэтую справу скончым. Вось. І пачнем майнера, бо упэўнены, што можна будзе зрабіць не толькі одну задачу, а 2. І з другой будзе, ведаеце, так трошки складаней, бо трэба будзе шукаць менавіта задачу на тое, каб была дастаўка ў шахту. І гэта будзе залежаць, канешне, ад таго, у якім горадзе, у якой краіне гэта будзе. Ну, трошки будзем бавіць час у пошуках. Я б так мовіў. Добра. О, гэта мяжа з Латвіяй. Так, мы ж упярна былі. Мы ў Тарту прыехалі і упярна тэлепартаваліся. Вай, чакай, хлопча, чакай. Дзякуй, што захамаваў, дзякуй. Что такое? Кто тут ездить так? Кто перешкоджает мне? Jedź prosto.
О, паглядзіце, я на гэтым гатэлі спаў. Я ўжо адпачываў там калісьці. О, 125 кіламетраў засталося. Толькі выехалі з Пярну, ўжо 120 кіламетраў засталося. Рыга наперадзе. Вітаю цябе, Рыга. Хутенька я прыеду. Нешта там сунецца паперадзе, бачу. Чырвоныя ліхтары. О, ажно два. Куды ты круціш? Направо? — 64 километра засталося. А, камера висела, паскуда. Куди ти? Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Так, тут як лепей зрабіць? Паехаць тут, конечно. Jedź prosto. А там недзе уперацца, уклініцца паміж імі.
Дзякуй Богу, што зусім не шмат кіламетраў было перавышэнне. 200 евро толькі. Апошняя задача 13:30. Добре. Так і буде. Ай-яй-яй, що-то тяжко їде. Не хоче. Не хоче. Добре, поїдемо за ним тоді. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Jedź prosto. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. Dobra. Приехали. Так. За Стерно. І зараз недзе адпачынку. Зону знайсці трэба. Так, у нас тут поблизу было недзе. Так, тут гараж ці што гэта? Тут гараж, чакайце. Так, гэта гараж. Ага, ага. О, порт. І фотоспот. А ну сюди. W drogę. А чаму у порт? Таму што ёсць таксама тут Skręć w ачыўка lewo. з адведаннем усіх портаў. То бок трэба у порце скарыстацца паромам Jedź prosto. ці прыехаць у порт ці выехаць з порту. Я ўжо не памятаю. І гэта таксама, відаць, такое даволі складаная задача, бо я не ўпэўнены, што калі-небудзь агулам гэта можна адсачыць, у якім порце ты быў, у якім не быў, карыстаўся, не карыстаўся і так далей. Таму зараз такая вось у галаве установа, што бачыш порт, прыязджаеш, вот зараз акурат такі вельмі добрая аказія, так сказаць, магчымасць. Trzymaj się prawej strony, a następnie А, skręć w поехали. prawo. Задумаўся, ды прыехаў. А я такім чынам вось карыстаюся кожнай магчымасцю. Вось у порт прыязджаеш, няма ніякай іншай справы, зрабіў сабе паездачку туды і наадварот, і ўсё на гэтым. Тое самае мы зараз і зробім, бо там ёсць зона адпачынку, а пакуль мы будзем на паромах туды-сюды ездзіць, катацца, Trzymaj się то lewej strony, мы і a адпачнем następnie зараз. skręć Таму w lewo. захаваемся адразу ў порце. Вось, Скрэнь влево. зробім фотку. Фотаздымак, радзей кажучы, у непасрэдна спортавай зоны. У накірунку туды, што там трэба было нам сфоткаць. Вось, і ведаеце, што такое адчуванне, нібы я тут быў. Я памятаю, што я хіба заказ Zadanie які. wykonane. No Odmeldowuję tak. się. Гэта ж папроста Марына, гэта ж не... Ну, вось адсюль я забіраў калісьці яхту. Так, медыа, фотарэжым, то бок здесь не порт. Тут вам не порт. Дзе тут? Рыжская телевежа. Ага, у нас дымак, але хай ёсць. Чакайце. Яшчэ раз. Тут порту няма, тут просто Марына. Ага, тут порту няма, тут просто Марына. Усё зразумеў. Таму мы ідзем на зону адпачынка.
Ось зараз акуратно. Сюди. Здорово, хлопці. Я тут так, трошки покатаюся. Не звертайте уваги. Недзе тут. Показываю тут ложек. Ага. Усё, пошли. І захаваем гульню. Адразу ж. Систему. Захаваем гульню. Сюди, спроба 1. Зберегти, так. Добре. Далее, что мы робим? Мы робим зеленым Эстония, Латвия. Это первое, что нам нужно сделать. Эстония, Латвия. Вот она. Выбираем колер. Добро. Змянили. Таким чином у нас засталося тільки Литва і Латвія. То бок одна з 5. А тому зараз ми відкриваємо. А як ми відкроємо коліно? Ага, треба гульню виходить з гульні. Ну добре. Зараз вийдемо з гульні. Так, і відкриємо наш, чекайте, Steam. Ось наш Steam. Home, Евротрак. Ага. І переходимо до досягнення. 26 з 87, добре. Ідемо вниз і шукаємо наш Grand Tour. Где наш Grand Tour? Майнер не. Сука. Поглядите, 2 з 5. Ой, гэта азначае што? Гэта азначае тое, што нам трэба менавіта ў тым кірунку, якім напісана any order or direction counts. Не зразумеў нічога. Блядь, вось яно што. Complete perfect deliveries. То бок без штрафаў заўчасна і без пашкоджанняў. Вы сур'ёзна? Ой, паскудства. 2 з 5. 2 з 5, 2 з 5, 2 з 5. 2 з 5. Таким чынам, што мы робім? А няўжо мы нешта там... Мы нешта там не тое зрабілі? Дзесьці. Як? У якімсьці чынам? Раша, Литва, Литва, Латвия, Латвия, Эстония, Эстония, Раша, Раша, Фінляндія. Фінляндію, я пам'ятаю, ми виконали, бо гэта мы робили, калі открывали мапу по городах, ездили апошні раз. Гэта я памятаю, там яшчэ ў Сосновы Бор, туды-сюды, карацей кажучы, раз выбарх ехали. Вось, а я нават не заўважыў, што гэта рабіць трэба Perfect Delivery. Ай, як дрэнна. Так. Латвія, Эстонія. Вось так. Затым Литва, Раша. Это тое, што мы рабілі зараз. Я маю на увазе на струме. Адзначаем, што не выкананыя. И Финляндия, Раша, нет, Эстония, Раша, Эстония, Раша. Так само не, бо я не памятаю, якое там было ўсё ж таки. Так, все похерачили. Стрым просто покатались, нібы дурны. Так, что мы будем робить? Я нават зараз не ведаю, трэба будзе неяк подумать. Короче кажучы, завтра мы будем паўтараць так само, паспрабуем все ж таки зрабіць без аніякіх штрафаў, без аніякіх пашкоджанняў гэты груз а 200 по гэтых шляхах. Зараз мы знаходзімся ў Латвіі, а гэта азначае, што нам трэба будзе ў Эстонію з'ездзіць ці ў Літву, взять заказ.
Добра. На бягучы момант на гэтым усё. Дзякуй вам вялікі за прагляд. Ставце падабайкі, калі спадабалася. Пішыце каментары, калі нешта там у галаву вам прыйшло. Побачымся заўтра. Вось, яшчэ пакуру, можа, форум нейкі, фандом, ці што-нибудь падобнае. Добра, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, як заўсёды. Да пабачэнняў, убачымся заўтра. Пока-пока.